Добрый дзень! Сёння нядзеля 5 траўня. Віншуем усіх праваслаўных вернікаў з Велікаднем і пачынаем агляд тыднёвых навін Аршаншчыны. Трагічная аварыя на Магілёўскай дарозе і трагедыя ў аршанскім матаспорце. Пажар трапіў на трансляцыю матчу, у якім перамог аршанскі клуб. Аршанец стаў дырэктарам італьянскай спартовай каманды. Гэтыя ды іншыя навіны ў сённяшнім выпуску. Як бачна з анонсу, усе найбольш важныя навіны гэтага тыдня так ці іначай аказаліся звязаныя са спортам. На жаль, адна з іх трагічная. Раніцай 2 траўня на трасе ў бок Магілёва паміж вёскамі Андрэеўшчына і Пашына адбылася аварыя. Мікрааўтобус сутыкнуўся з фурай. Мікрааўтобус, натуральна, нашмат лягчэйшы за цяжкавік, і аварыя не прайшла без ахвяраў. Пазней ДАІ пацвердзіла, што кіроўца мікрааўтобусу не проста пацярпеў, а загінуў на месцы здарэння. Загінулым аказаўся вядомы дзеяч аўтаспорту, прызнаны суддзя ў гэтым спорце і адзін з людзей, які спрычыніліся да развіцця аўтаспорту не толькі ў Воршы, але і ва ўсёй краіне, Канстанцін Рамановскі. Ён пачаў займацца аўтаспортам яшчэ ў 1979 годзе, быў штурманам камандаў, механікам. А з 1985 года арганізатарам. У гэтым годзе ён стварыў сваю секцыю Воршы і вывеў яе на вельмі сур'ёзны ўзровень. Ягоная дзейнасць была заўважнай і ў Рэспубліканскай аўтамабільнай федэрацыі. Пахаванне Канстанціна Рамановскага адбылося ў пятніцу. Выказваем шчырае спачуванне родным загінулага. На гэтым тыдні ў Воршы была яшчэ адна заўважная аварыя. На вуліцы Міру аўтамабіль знёс знак пешаходнага пераходу і светлафор. Як распавялі нам сведкі, кіроўца машыны сыходзіў ад сутыкнення і палічыў за лепшае выехаць на пустую пешаходную частку дарогі. Да больш аптымістычных навінаў спорту. Аршанскія футбалісты здабылі першую перамогу ў чэмпіянаце 2024 году. Пачатак сезону аказаўся не надта паспяховым. Да пятнічнага матчу ў Воршы было 4 гульні, з якіх 2 скончыліся нічыйным вынікам, а яшчэ 2 паразай. І нарэшце перамога. Ды яшчэ якая. Па-першае, аршанцы перамаглі свайго прынцыповага суперніка, каманду з Баранавічаў, з якой дагэтуль у афіцыйных паядынках сустракаліся ажно 45 разоў. Па-другое, парадаваў лік, з якім перамаглі нашыя футбалісты 4-0. Такога выніку аршанцы не паказвалі вельмі даўно. У наступным туры каманда адправіцца ў госці ў Маладэчну. Калі вы глядзелі матч Воршы з Баранавічамі на відэа, то маглі заўважыць яшчэ адно яскравае здарэнне. Падчас гульні на іншым беразе Дняпра быў заўважаны характэрны дым, які ўказваў на пажар. І сапраўды ў раёне Задняпров'я гарэў прыватны дом. Спачатку на ўчастку загарэлася адрына, але хутка агонь перакінуўся і на жылы дом. Хаця ратавальнікі прыбылі на месца дастаткова хутка, выратаваць мала што здолелі. Вядомы аршанскі велагоншчык атрымаў цікавы кантракт ад італьянскага клуба Віні Фантыні. Гаворка ідзе пра Александра Кучынскага, выпускніка аршанскай роварнай школы, шматразовага чэмпіёна краіны, удзельніка алімпіяды і пераможцу некалькіх міжнародных спаборніцтваў. Раней Александр працаваў спартовым дырэктарам Менскага роварнага клубу. Цяпер на тую ж самую пасаду спартовага дырэктара яго запрасілі ў Італію. Каманда Віні Фантыні была створана ў 2008 годзе, хаця яна базуецца ў Італіі, вядомых італьянскіх спартоўцаў у ёй амаль няма. Больш за тое, некаторы час каманда пазіцыянавала сябе як італа-японская, але з 2015 года фармальна стала італьянскай, хаця найбольш вядомыя спартоўцы паходзяць з Калумбіі, Аргентыны ды Славеніі. Такім чынам аршанец будзе працаваць з вельмі інтэрнацыянальным калектывам. Да культурніцкіх навінаў. У суседнім Талачынскім раёне на аўкцыён плануюць выставіць маёнтак 1897 году будаўніцтва. Гэта сядзіба роду Цюндзявіцкіх. Род развіў актыўную дзейнасць у вёсцы Галошава. Маёнтак быў цэнтрам вялікай гаспадаркі, у склад якой уваходзілі лесапільня, 2 заводы і ферма элітных коней. Але самае цікавае – лекавыя гразі. Для лячэння імі ў Галошава ў пачатку мінулага стагоддзя прыязджалі нават з Пецярбургу. Гаспадары сядзібы з'ехалі ў эміграцыю пасля бальшавіцкага перавароту, і з цягам часу ўся гаспадарка прыйшла ў заняпад. З усіх будынкаў застаўся толькі сядзібны дом, бо выкарыстоўваўся ў якасці школы. Але цяпер у вёсцы не патрэбная нават школа. Сапраўды цікава, як гэты унікальны будынак можна будзе купіць усяго за 40 рублёў. На нашым YouTube-канале невялікі юбілей. Днямі мы выпусцілі 1000-ны ролік. Добрая нагода падпісацца ды пераглядзець нашы ранейшыя відэа. Шмат гадоў з дапамогай гэтага каналу мы фіксуем жыццё Аршаншчыны. Падпіскі, падабайкі і каментары пад відэа вельмі вітаюцца. Не забывайцеся і на нашыя старонкі ў іншых сацыяльных сетках. Іх спіс ёсць пад гэтым відэа. Да сустрэчы на наступным тыдні.